Вітаем усіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. У нас у гасцях лідар руху за свабоду Юрась Губарэвіч. І мы сёння абмяркуем сітуацыю з днём волі, ну і, напэўна, з праймерыз, але ў звязку з каранавірусам. Юрась, добры дзень. І зараз я ведаю, шмат спрэчак ідзе з нагоды таго, што адмяняюцца па ўсім свеце розныя масавыя мерапрыемствы, спаборніцтвы, канферэнцыі і гэтак далей, і ўсё з-за каранавіруса. Хоць у нас у Беларусі ніякай такой крытычнай сітуацыі нібыта афіцыйна не аб'яўлялі, тым не менш таксама вот я сачу за тым, што адбываецца, мерапрыемствы адмяняюць людзі. Ідуць спрэчкі, наколькі я ведаю, наконт таго, што рабіць з днём волі. Вось Віталій Рымашэўскі у сябе ў Фейсбуку выказаўся за адмену. Якая у вас пазіцыя як у аднаго з арганізатараў заяўнікаў мерапрыемства? Ситуация меняется літаральна, калі не кожны дзень, то кожную гадзіну, бо яшчэ учора была пэўная колькасць захварэўшых, сёння ў 2 разы болей, і невядома, што будзе заўтра. Таму, в прынцыпе, дынаміка наўрад ці можа быць нейкай станоўчай, это калі зважаць на суседнія краіны. Аднак казаць пра тое, што яна крытычная на сёння сітуацыя, таксама не выпадае, бо Беларусь у пэўным сэнсе не з'яўляецца транзітнай краінай, не з'яўляецца турыстычнай краінай. Можа быць, гэта паўплывала на тое, што у нас не настолькі масава пашырылася гэтая з'ява, гэтая хвароба. І прымаць рашэнне давядзецца ў любой сітуацыі, но будзем адсочваць за афіцыйнай пазіцыяй. Калі медычныя ўлады скажуць, што так, любое масавае мерапрыемства, нават на адкрытым паветры, гэта пагроза да пашырэння эпідэміі, мы натуральна прыслухаемся да такіх рэкамендацый, не будзем падставляць людзей, не будзем іх заклікаць прыходзіць і, напэўна, прымем рашэнне пра перанос адзначэння дня волі. Я ўжо не кажу пра адмену, бо ў дадзенай сітуацыі трэба ўсё роўна адзначыць, гэта важнае беларускае нацыянальнае свята, але магчымы перанос на больш познія тэрміны. Але давайте вось пра іншае. Зараз я ведаю, што да гэтага часу яшчэ няма адказу на вашу заяўку з Мінгарвыканкама. То есть не вызначана нават канчаткова месца, дзе будзе адбывацца. І просто нават калі улады не аб'явяць ніякага там каранціну там ці забарону на масавыя мерапрыемствы, можа быць такая сітуацыя, што улады не дазволяць, не дадуць ніякага дазволу, і вы будете выглядаць, як пішуць каментатары, што не думаючы пра народ, не думаючы пра яго здароўе, вы ўсё адно імкнуліся ў любой сітуацыі правесці мерапрыемства і не праводзіце толькі з-за таго, што ўлады не дазволілі, а самі, маўляў, ніяк не клапаціліся. Вот вы не думаеце, што вот так вот будете не вельмі добра выглядаць, калі так сітуацыя складзецца? Видите, мы таксама ёсць часткай гэтага народу, часткай тых людзей, якія лічаць, што дзень волі гэта важнае, галоўнае нацыянальнае свята, і тых, хто кажа, што трэба адзначыць гэта ў любой сітуацыі. Пытанне толькі в формах, і ёсць заклікі, калі не даюць афіцыйнае месца правядзення для канцэрта, выйдзем тады шэсцем пройдземся. Такія галасы таксама чуваць. Но адрозненне наша ў тым, што мы взялі на сябе адказнасць. І натуральна, што мы будзем прыслухоўвацца і да голасу грамадства. Калі большасць скажа, не-не-не, ў ніякім разе не праводзім, давайте адкладзем, канешне, мы ж пойдзем насустрач, бо не мае сэнсу прызначаць дату і месца правядзення мерапрыемства, на якое ніхто не прыйдзе. Нават калі прыйдуць толькі самыя смелыя, хто не баіцца ні ўлады, ні каранавіруса. Сэнсу вялікага няма, калі іх будзе нешмат. Таму будзем сачыць за сітуацыяй, і сітуацыя вельмі дынамічна развіваецца. Напэўна, цягам дня ўжо нейкае рашэнне будзе прынята. Таксама, калі казаць пра ўлады, яны цягнуць, каб зняць сабе адказнасць. Што, мы ж нічога не забараняем. Яны самі адмовіліся, вось, палічылі, што не здольныя правесці ў гэтым годзе, не збяруць людзей, нічога не падрыхтавались. А я хочу сказаць, што гэта не так. На дадзены момант ёсць і спіс гуртоў, з якімі складзеныя дамовы, яны гатовыя выступіць, да недаўняга часу, покуль не ўзнікла эта праблема з каранавірусам. Ёсць месца, цудоўнае месца ў Мінску, на якое прыйшло б шмат людзей, і калі там дазволяць, то прыйдзе шмат людзей. Ёсць дамовы са сцэнай, гукамі і ўсім астатнім. Пытанне ў тым, як складуцца абставіны.
І таким чынам вот вы ну просто я вот гляжу скажем там розныя івенты ўжо зараз арганізатары пишут что мы выбачаемся але вось за коронавіруса адмяняем. Вы не хочаце выглядаць таким же чынам что вот зараз напрыклад сёння там да вечару там выдаць прэс-рэліз что хвалюючыся за здароўе наших грамадзян аргкамітэт прыняў рашэнне адмяніць ці перанесці на больш позні час мерапрыемства святкавання не чакаючы там скажем пакуль прыйдзе забарона з Мінгарвыканкама. Ну, справа ў тым што да вызначанай намі даты 10 дзён так сёння 13 до 22 10 дзён фактычна 9. І прыняць рашэнне можна як сёння раніцай, так сёння ўвечары ці заўтра раніцай. Істотна гэта не паўплывае на сітуацыю. Канешне, тут можна рабіць толькі прагнозы, што эпідэміялагічная сітуацыя будзе пагаршацца. Ну, нават калі мы адменім мерапрыемства за 2 дні да яго правядзення, мы не падставім пад удар людзей, бо мерапрыемства не будзе, ніхто туды не прыйдзе, ніхто адзін аднога там не заразіць. Таму как бы розніца, калі прымаць гэта рашэнне, ці сёння, ці заўтра, вялікай няма. Добра, а вот асабіста вы, калі мерапрыемства адбываецца, вот вы ведаеце, што адбываецца ў свеце, вам не страшна будзе прыйсці на гэта мерапрыемства? Вот асабіста вам. Калі ўзровень захворвання застанецца такі, як сёння ў Беларусі, так мне не страшна. А як вы засцерагаецеся? Ну, апроч вот сурвет такой студыі Еўрарадыё. Як і все астатнія людзі, і ну, как бы, лічу, што не настолькі сітуацыя на сёння крытычная, каб просто заперціся дома і нікуды не выходзіць. Магчыма, заўтра нешта зменіцца, і ўжо абапіраючись на новыя факты, будуць іншыя рашэнні. Дарэчы, я ведаю, што і гэта абвяшчалася ўжо быў такі, скажем, спіс гуртоў, якія пагадзіліся ўзяць удзел у мерапрыемстве, і там быў украінскі гурт «Колер». Ужо ёсць загад... Фармальная забарона. Фармальная забарона на ўдзел замежных розных там выканаўцаў ці іншых. То есть уже атрымліваецца, «Колер» не будзе дакладна. Ну так, ну ізноў мы гаворым сёння сярэдзіна дня, пятніца 13, такі цудоўны дзень. Сітуацыя адна. Ужо мы бачым, што ёсць пэўныя перашкоды, іх колькасць нарастае. Калі дынаміка будзе адмоўная, то тут можна лёгка прагназаваць, што рашэнне будзе, канешне, адмовіцца. Калі дынаміка будзе сур'ёзная і адмоўная. Добра, калі ёсць нейкае меркаванне, калі вы прымеце канчатковае рашэнне і як яно будзе прымацца? Это будзе такі кансэнсус, будзе галасаванне ці як? Перш за ўсё, абапіраючись на сітуацыю, калі мы будзем бачыць, што так, ужо ёсць рашэнне Міністэрства аховы здароўя, што нельга праводзіць, это небяспечна, натуральна, што мы прымаем рашэнне і адмаўляемся ад правядзення. Ну, а вам іншага выйсця не застанецца, калі Міністэрства аховы здароўя прыме такое рашэнне? Мы ж не настоім, мы не збіраемся падставляць людзей, мы не збіраемся тут распаўсюджваць нейкую эпідэмію і абсалютна цвяроза гэта ўсё ацэньваем. Але попыт на удзел ёсць. І на сёння людзі таксама гавораць, пішуць, што ну, як так, от ніколі ў гісторыі незалежнай Беларусі такога не было, каб дзень волі ввогуле ніяк не адбыўся, там, в улічным фармаце ці в нейкім масавым фармаце. А шмат хто гаворыць, што я ўсё роўна бы прыйшоў. Калі пераважная большасць скажа, не, как бы, мы не хочам прыходзіць, не збіраемся, і нас там не будзе, мерапрыемства не адбудзецца. Калі ўсё ж таки вот зараз будзе вырашана, што ну, гэты 22 числа запланаваная дата, ну, не вельмі зручная з розных меркаванняў, нават калі будзе дазвол на правядзенне з боку Мінгарвыканкама, то перанос прыкідывалі ўжо на якую прыблізна дату, можа прымеркаваць да нейкай іншай значнай даты ці падзеі ў гісторыі Беларусі? Цяжка прагназаваць, наколькі працягнецца вось такая сітуацыя з каранавірусам і як хутка яна прыйдзе ў норму. Напэўна, з досведу таго ж Кітая, дзе гавораць ужо пра лакалізацыю там, і адсутнасць роста новых выпадкаў па захворваннях, то ну, гэта мінімум месяц, а то і 2. Таму, калі казаць, то хіба што гэта будзе канец весны, пачатак
пачатак лета. Добра, калі мы ўжо так сур'ёзна абмяркоўваем, што рабіць са святкаваннем Дня волі, адмяняць, не адмяняць, пераносіць, не пераносіць, то ці ідуць зараз спрэчкі наконт вось вашых паездак у межах праймерыс па рэгіёнах? Там же таксама фактычна масавыя мерапрыемствы адбываюцца. Ну, збіраецца шмат людзей у закрытым памяшканні, і гэта ўсё небяспека патэнцыйная. Ізноў усё будзе абапірацца на сітуацыю у цэлым, якія бачыць Міністэрства аховы здароўя, і на меркаванне патэнцыйных удзельнікаў. Зараз, калі мы гаворым, што мы прыязджаем такі-то горад, праз 3 дні наступны, праз яшчэ дзень наступны, людзі запрашаюць, кажуць, прыязджайце, мы гатовыя, мы сабраліся, мы хочам паўдзельнічаць, мы хочам, каб вы перад намі выступілі. Як толькі мы атрымаем сігнал, што не едьце, бо мы не прыйдзем, мы застанемся дома, натуральна, мерапрыемства будзе адменена, мы нікуды не поедзем. Асабіста я не баюся ездзіць зараз па гарадах і выступаць перад людзьмі. Пра гэтыя паездкі, да прыкладу, у межах праймерыс, рашэнне далейшае будзе таксама прымацца нейкім кансэнсусам. Ну, да прыкладу, адзін з удзельнікаў праймерыс скажа, ну вот Губарэвіч не баіцца, а я баюся. Што рабіць? У нас закладзена працэдура, закладзены форс-мажорныя сітуацыі і, по-мойму, кансэнсус -1 якраз вот можа прыняць такое рашэнне. Но, натуральна, будзем глядзець на сітуацыю, падыходзіць аб'ектыўна. Тут на сёння, по-мойму, ніхто з патэнцыйных прэтэндэнтаў не хацеў бы завалу гэтай працэдуры. Калі людзі нас чакаюць у рэгіёнах, мы поедзем. Калі людзі скажуць, што не, давайте перанесем это на трошкі пазней, бо небяспечна, перанесем на пазней. Ну, глядзіце, у гродна святкаванне Дня волі, вот Саранчукоў напісаў, і арганізатары адмовіліся праводзіць пасля таго, як там адзін на ўвесь горад чалавек з'явіўся хворы на каранавірус, ці нават з падазрэннем на каранавірус. На ўвесь Гродна адзін чалавек, і адмянілі святкаванне. А тут вот, ну, мала людзей яшчэ, паедзеце ў Бярозу, а там вот, можа быць, ёсць адзін хворы дзе-небудзь у вёсцы суседняй. Невядома, што стала фармальнай падставай, ці, ну, што стала рэальнай падставай для адмовы святкавання ў Гародні. Канешне, сітуацыя не самая спрыяльная, но з іншага боку, ось так пры кожным чыху хавацца ў бульбу, такая нацыянальная традыцыя, і абы чаго не здарылася там, ну, таксама не слушна. І ўсё ж таки, вы так і не сказалі, да прыкладу, вот 2 чалавека з вашай пяцёркі кажуць, што у нас ёсць перасцярогі, мы баімся вот ехаць на гэтыя масавыя мерапрыемствы. Астатнія 3 скажуць, ну, ваши праблемы, заставайцеся, мы паехалі, ці як будзе? Перададуць відэавіншаванне тыя, хто не хоча ехаць. Значыцца, так пытанне не ў тым, хто хоча ці не хоча ехаць з Мінску, ізноў кажу. Пытанне ў тым, ці будуць збірацца людзі ў рэгіёнах. Калі людзі скажуць, мы лічым, што небяспечна, лепш да нас не едьце, давайте мы арганізуем пазней, перанесем, перажывем гэты вот перыяд, і пасля ў 2 разы больш народу збярэм, ужо такія все здаровыя, акрыялыя, там з імунітэтам. Добра, паслухаемся і зробім так. Такім чынам, усё і Дзень волі святкавання і паездкі ў межах праймерыс па рэгіёнам залежыць ад таго, якая будзе дынаміка развіцця гэтага захворвання. Прымушаць нікога не будзем. І падстаўляць таксама нікога не будзем. Як удзельнікі скажуць у гэтай сітуацыі, яны галоўныя, і таксама пазіцыя Міністэрства аховы здароўя мае істотнае значэнне. Мало ли, а може вы самі там і разносчыкамі заразы. Ездзіце па рэгіёнах і вывозіце. 28 дзён інкубацыйны перыяд, так што тут же ніхто не застрахаваны. Хто ведае, хто ведае. Дзякуй вялікі, будзем чакаць інфармацыі ад аргкамітэта і наконт паездак па рэгіёнах у межах праймерыс, і наконт Дня волі, што асабіста мяне больш цікавіць, нават скажу вам па шчырасці. Дзякуй вялікі, Юрась Губарэвіч, Зміцер Лукашук, Еўрарадыё, глядзіце і слухайце нас.